У эфіры пара, з вами Евген Волошин. Наша бацькаўшчына Беларусь упэўнена рухаецца да катастрофы. Цана можа быць жыцці сотняў тысяч наших людзей. І што магло б вырашыць эту праблему? А тое, калі б Путін і Лукашенко згінулі як псы. І навука, не фантазіі, не адчуванні, а навука дае нам адказ, калі можа згінуць Путін, а за ім Лукашенко. Перад тым, як назваць канкрэтныя даты, я хачу апісаць сітуацыю для тых, хто ўпершыню глядзіць нашае відэа і не разумее, што адбываецца. Рыхтуецца вайна ў фармаце Расія-НАТО, так? І, на жаль, Беларусь — это беларускі балкон, наканечнік Расіі. Адкуль можна нападаць? На Балтыю, на Польшу, на Украіну. Это громістая праблема. Нават на пачатковых этапах такой вайны у Беларусі ўжо проста будзе вайна ў сур'ёзнай фазе. І Беларусь могуць пераўтварыць у выпаленую зямлю, і все да гэтага ідзе. Лукашенко заяўляе нібыта пра новыя правакацыі на беларуска-польскай, беларуска-літоўскай межах. У нас особая ситуация. На юге война, на западе Польша, Литва, Балтийские государства и того хуже, подчеркиваю, и того хуже. Там готовятся соответствующие отряды. Полководцы определены, мы их знаем. Ну, насамрэч відавочна, што Лукашенко сам рыхтуецца да правакацыі. Ну, выхада ў яго няма. Ён здаў суверэнітэт расейцам, ну і павінен плясаць пад іхную дудку. Для яго гэта пытанне выжывання. Ну, а расейцы з правакацыямі ўжо пачалі. На мінулым тыдні здарыўся інцыдэнт на паўночным усходзе Польшы. На гэта звярнуў увагу намеснік камандзіра палка Каліновскага Вадзім Кабанчук. Зараз ведаем, што адбылася нядаўняя правакацыя в раёне Сувалак, гэта так званы Сувалскі коридор, дзе просто былі некімі сістэмамі рэба пагашана мабільная сувязь на тэрыторыі Польшы. І я прывяду такі жыццёвы прыклад. Як кажуць, калі насупраць вас сядзіць маньяк, точыць нож, і увесь час паўтарае, што он хоча вас зарэзаць, то яму трэба верыць і гатавацца да гэтага. Інцыдэнт меў месца 17 студзеня, заглушылі GPS-сігнал, но это вялікая праблема для войска, там, нават для грамадзянскіх установаў. І ў Польшы пра гэта нават не паведамлялася, паведамілі шведы. Экс-камандуючы сіламі НАТО ў Еўропе генерал-лейтенант Бен Ходжес таксама апісаў сцэнары будучай вайны. Яны, дарэчы, вельмі падобныя на тыя, што былі апісаныя на канале Пара. Ну, ёсць пэўнае адрозненне. Напрыклад, Ходжес лічыць, што спачатку Расія пачне біць ракетамі па заходніх краінах, не будзе гэтага саромецца. Потым з тэрыторыі Беларусі будзе правакацыя ў межах Сувалкаўскага калідора. Ну і там потым будзе все сухапутны наступ расійскіх войскаў з Беларусі на Польшу, на Балтыю, таксама з Каралеўца, ну, Калінінград, так правільна па-нашаму называецца. Ну і будзе буйная, вельмі сур'ёзная вайна. Праўда, Ходжес скажа там, што актыўная фаза там у 2044 годзе. Я перакананы, што працэсы пачнуцца хутка, ужо прямо ў гэтым годзе. І праблема для Беларусі ў тым, што нават калі это будуць раннія этапы вайны, на тэрыторыі Беларусі это ўжо будзе паўнавартасная сур'ёзная вайна, і, імаверна, катастрофа, могуць быць тактычныя ядравыя ўдары, Беларусь могуць у выпаленую зямлю папросту пераўтварыць. Беларускі аналітык Александр Фрыдман перакананы, што калі будзе вайна ў фармаце Расія-НАТО, то няма ніякіх варыянтаў, ну, каб эта вайна абмінула Беларусь. Ёсць варыянт. Ёсць варыянт, што папросту зруйнуецца, пацерпіць крах рэжым Пуціна, і калі гэта можа здарыцца. Я хачу апеляваць да аўтарытэтнага навукоўца Александра Хіезера. Гэта доктар навук, сацыолог, філосаф, культуролог, вельмі шмат глыбокіх працаў ён выдаў. Пры жыцці быў, дарэчы, вельмі аўтарытэтнай асобай. А Хіезер памёр у 2007 годзе, там большую частку жыцця пражыў у Маскве. Ён паглыблена вывучаў гісторыю Расіі і заўважыў, што у Расіі у розныя гістарычныя эпохі в прынцыпе адбываецца такі вось палітычны цыклізм. Па вялікаму рахунку ў розных формах паўтараюцца адныя і тыя ж працэсы. І ў Расіі ёсць две крайнасці: крайні аўтарытарызм і ліберальнасць з расійскім налётам.
А вось дабіцца нейкага балансу ці лібералізавацца Расія не можа з-за традыцый утылітарызму. І рана ці позна это расійскую дзяржаву прывядзе да канца. Ахіезер у сваіх працах пісаў, што в прынцыпе вырак Савецкаму Саюзу быў падпісаны ў 1917 годзе, ну а тое, што мы сёння назіраем, гэта ўжо канец канца. Дык вось, пачытаўшы працы Ахіезера, я хачу правесці дзве аналогіі пуцінскай Расіі і савецкай Расіі. Глядзіце, 1917 год скидываюць, значыцца, з трона Мікалая II, арыштоўваюць, да ўлады прыходзяць лібералы, так, вось гэта традыцыя веча, там, саветаў, роля там мясцовых уладаў узрастае. 1989 год, 90-й, значыцца, калі Ельцин набірае палітычную вагу, улятае ў палітыку з дэмакратычнымі лозунгамі свабоды, это, ў прынцыпе, паўтор тых жа самых этапаў. Ну, доўга тады вось у 17-м годзе не пратрымаліся. Расійскі народ, ён жа які? Трэба, каб яго мачылі, а ён, вылезшы з гразі, крычаў: «Слава Расіі, мы великія». І патрабуе пастаянна цвёрдай рукі. Што адбываецца? Всё, грамадзянская вайна, вайсковы камунізм, класавая барацьба, харч-развёздка, калі проста хлеб забіраюць у сялянаў. Такія ж працэсы адбываліся ў 90-х гадах у Расіі. Вы помніце жнівеньскі путч, альбо падзеі штурм Белага дома 93-го года, калі перахапіць уладу спрабавалі сталіністы-чарнасоценцы. Ну, тады ў 90-х это трошкі працягнулася, але ў выніку дайшло да жорсткай рукі, так, да такога аўтарытарызму, калі ў самым пачатку 2000 года да ўлады прыйшоў Пуцін. Ну, Пуцін жа паступова трансфармаваўся. Там жа ж у пачатку ягонай кар'еры палітычнай былі такія ідэі, што там ледзьве Расія не ў Еўрапейскі Саюз павінна ўвайсці. А ў выніку мы пабачылі ў 2008 годзе напад на Грузію і акупацыю пэўных тэрыторый. Але потым прыйшла эпоха вось Медведзева, так, такая ж была вось ракіровачка, магчыма, па дамоўленасцях, немагчыма дакладна, это была дамоўленасць, але вот перыяд Медведзева это такая была лібералізацыя. А ў Савецкім Саюзе пасля вот этого вось, значыцца, класавай барацьбы, чырвонага тэрору, значыць, быў перыяд НЭПу, калі з'явіліся савецкія буржуа, калі была сексуальная свабода, там, свабода ў мастацтве, ў літаратуры. І вось эпоха НЭПа змянілася сталінізмам, это быў таталітарны пік. Ну, Сталін, вы ведаеце, загубіў мільёны, дзесяткі мільёнаў людзей. А ў Расіі сучаснай гэта вот эту час адносна ліберальны, значыцца, Пуцін вяртаецца да ўлады, і все, ён уже замышляе напад на Украіну, і ў прынцыпе напад на ўвесь свет. Это таксама крайні аўтарытарызм. І такім чынам Пуцін, якому да Сталіна там, і да Мікалая II, як да Луны, это ўжо можа быць канчатковы распад расійскай імперыі. Дык вось, калі згіне Пуцін, давайте звернемся да тэорыі палітычнага цыклізму і правядзем аналогіі. 2 жніўня 1914 года Петербург, Дварцовая плошча, цар Мікалай II аб'яўляе народу і аб'яўляе, выдае там зашытвае маніфест, аб'яўляе вайну немцам. Паглядзіце, напэўна, сотні тысяч людзей на гэтай Дварцовай плошчы шчаслівыя. Ура! Война! Покажем немцам Кузькину мать! Слава России! Боже, царя храни! Праходзіць 2 гады і 7 месяцаў. І ў пачатку сакавіка 1917 года гэты ж народ зрынае Мікалая II, монарха арыштоўваюць. 2 гады і 7 месяцаў мінула, каб рускі народ, скажем так, взяў у рукі рубанак. А праходзіць ад падзеяў вот на Дварцовай плошчы 3 гады і 11,5 месяцаў, і всю царскую сям'ю камуністы расстрэльваюць, як нейкіх падшыванцаў, разам з іхнай світай, там, дзяцей, старых, маладых усіх, так? Жудасныя падзеі, такія бесчалавечныя. Напад на Украіну 2022 года. Это таксама, безумоўна, наша адпраўная кропка.
гістарычная дата, як тыя падзеі на Дворцовай плошчы Петербурга, так? Ну і давайте з вами палічым. Час, калі прыкладна можа гэты ж самы рускі народ зрынуць Пуціна. 2 гады і 7 месяцаў. І атрымліваецца верасень 2024 года. Праз паўгода. Сашыце, калі ласка, за гэтай датай. Ну а дата, калі Пуціна разам з Патрушевым у позе ластаўкі на расійскім БТР знявешаць да смерці пад прыцэлам відэакамер праз 4 гады, амаль што ад адпраўной кропкі, гэта студзень 26 года. Слухайце, это яшчэ чакаць 2 гады, амаль. Такім чынам мы вывели пры дапамозе навукі, так, пры дапамозе палітычнага цыклізму дзве імаверныя даты, адна больш аптымістычная, верасень 24 года, другая менш аптымістычная, студзень 26 года. Давайте сачыць за працэсамі. Ну, верасень 24 года спрыяльная для нас дата. А вось студзень 26, ведаеце, за гэты час тут просто Беларусь могуць пераўтварыць у выпаленую зямлю з гэтымі тэндэнцыямі да вайны і правакацыямі. Я б сачыў за датай 17 сакавіка, калі адбудуцца перавыбары Пуціна. Это такі зручны час для дэстабілізацыі. Канешне, на жаль, у сваіх ацэнках я хутчэй за ўсё не меў рацыі, калі спадзяваўся, што ЗША і Кітай, ім невыгадны Пуцін. Я, напэўна, все-таки меў памылкі ў сваіх ацэнках. Нічога Кітая рабіць абсалютна не стане. Тым не менш, вось гэтая тэндэнцыя да ўзмацнення ролі там, народных веча, так, да сепаратысцкіх тэндэнцый у суб'ектах этой Расійскай Федэрацыі. Ну, глядзіце, бурліць Башкортостан, пабульківае Дагестан, выбудоўваюцца чэргі падпісвацца за Бориса Надеждина с надеждой, которая умирает последней. Карацей, с Сочем и за выборами 17 сакавіка, дакладней, перавыбарамі Пуціна. Можа быць, будуць сюрпрызы. В эфіры была пора. Сашыце за нашими выпусками. Незалежны канал, так, ніхто не мае на нас уплыву. Прызналі экстрэмістамі, ну, ні рэжым, ні нейкія там дэмсілы, часта з дзіўнымі намерамі, ніхто не можа на нас уплываць. До сустрэчы.